Ружы, пеларгоніі, лаванда. І гэта толькі невялічкая частка з пераліку кветак, што ўпрыгожваюць двор шматпавярхоўкі на вуліцы Гаўрылава ў абласным цэнтры. Гэтым летам ён перамог у намінацыі «Лепшае кветкавае афармленне двара» у конкурсе «Фарбы Брэста». Сваю лепту ў гэтую перамогу унёс кожны, гавораць мясцовыя жыхары. Мы все участвуем. Есть кто участвует конкретно, вот пропалывает, садит цветы. Есть люди, которые участвуют, помогают нам финансами, потому что все это благоустройство тоже стоит некоторых денег. Помогают дети поливать. Люди участвуют в субботниках, которые мы здесь организовываем по благоустройству своего двора. Даглядаць за зялёнымі любімцамі жыхарам не ў цяжар, а ў радасць. А штодзённы клопат – залог прывабнага выгляду кветнікаў. Начинали мы с бархатцев наших любимых, с астров. Дальше у нас появились розы, появились ампельные цветочки. Каждый день трудимся, каждый день стараемся поливать. Через день, каждый день, полоть, садить. Так вот. Это не в тягость, это в радость. Яшчэ летась тут раслі вялікія дрэвы, прычына зацямнення вокнаў кватэр. Ды і выгляд быў неэстэтычным, гавораць жыльцы. Нешта трэба было з гэтым рабіць. По просьбе жильцов нашего дома, по непосредственному содействию нашего председателя кооператива, здесь были эти деревья убраны. И, естественно, это осталось место, и наши дорогие женщины, которые проживают в этом доме, занялись благоустройством нашего двора. У цэлым, добраўпарадкаванне брэсцкіх двароў на дастаткова прыстойным узроўні. Аднак знаходзяцца месцы, дзе не ступала нага чалавека, выказваючыся фразеалагічна. Як бачым, гэты двор у параўнанні з папярэднім адрозніваецца поўнай адсутнасцю кветак. У чым прычына такога яўнага адрознення на погляд мясцовых жыхароў? У нас каждый сам захотели, сделали. А кому некогда, кто-то не хочет или на кого-то надеется, и все. Жильцы тоже должны ухаживать немножко, хотя бы зеленое насаждение, цветочки и так далее. Но уже, я так думаю, у нас пора делать и дорогу, и бровки менять. Што ж, рамонт дарогі і стан бардзюраў відавочна не клопат мясцовых жыхароў. А вось акультурванне і чысціня цалкам па сілах. А хто не верыць, таго на экскурсію запрашаюць у суседні двор. Анастасія Кузіч, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».